Пасля абрання Дональда Трампа на пасаду прэзідэнта ЗША лукашэнкаўская прапаганда пачала мяняць рыторыку адносна амерыканскай палітыкі і перамоўнага працэсу вакол спынення вайны і вакол Еўропы. Яшчэ ўвосень мінулага году было вот так. Мятеж в 2020 году организовали в Беларуси Соединенные Штаты Америки. Нагадаю, што ў жніўні 2020 году прэзідэнтам Злучаных Штатаў Амерыкі быў Дональд Трамп. Тады ў арганізацыі пратэстаў і іх каардынацыі Амерыку вінаваціў не толькі кіраўнік БТ Іван Эйсмонт, але і сам Лукашенко. Я сажусь в вертолет, но они же, сволочи, американцы же ведут, они же с космоса видят все. И они в свой центр под Варшавой сразу дали сигнал, что президентский вертолет поднялся. Калі Лукашенко казаў гэтыя словы, гаспадаром Белага дому быў Дональд Трамп. 17 жніўня 2020 году, назаўтра пасля самага масавага вулічнага пратэсту ў гісторыі Беларусі, Трамп адзначыў, што ў Беларусі склалася жудасная сітуацыя. На наступны дзень прэзідэнт ЗША сказаў: «Мне падабаецца бачыць дэмакратыю, але, здаецца, у Беларусі цяпер не надта шмат дэмакратыі. Безумоўна, гэта вельмі вялікае шчасце і, здаецца, гэта мірнае шчасце», сказаў Трамп у той дзень. Скажу честно, теперь становится понятно, скажем, почему я с самого начала ставил на Трампа. Потому что вот это я и ожидал, что так и будет происходить. Менавіта пры адміністрацыі Трампа ў ЗША прынялі два пакеты санкцыяў 2 кастрычніка і 23 снежня 2020 года адносна Беларусі за фальсіфікацыю выбараў 2020 году і гвалт супраць пратэстоўцаў. Яшчэ зусім нядаўна амерыканцы былі не проста сволачы, як казаў Лукашенко, а каланізатарамі. Нічога не даюць, апрача як забіраюць, эксплуатуюць, высмоктваюць ресурсы, як казаў камуніст Дермант. Вот это суть западного колониализма, и американцы во главе всего этого процесса, они задают тон. Але мінуў год-два, і камуністы заспявалі по-іншаму. Паслухаем Андрея Лазуткина. Типа Трамп и Лукашенко — это два разных политика. По стилю, там, по всему остальному. Знаете, я не согласен, Григорий. Нет, по риторике он на батьку очень похож. Так адчувае не адзін Лазуткін. Прапагандыст Крывашеяў прызнаўся, што калі бачыць Дональда Трампа, то думае про молодого Лукашенко. Мне вот чисто психологически, эмоционально Трамп, кстати, Трамп номер 2 на второй срок, очень напоминает нашего президента, когда он пришел в 90-х в страну в осколок Большого Советского Союза. А что сталося? Чаму прапагандысты раптам полюбили Америку? Адказ просты. Рыторыка новой американской администрации. Трамп просто избиением занимается Украины и Европейского Союза. Откровенно американцы вытирают ноги европейских политиков, что не может нас с вами радовать. Івана Эйсмонта радуе ягоная ж інтэрпрэтацыя рыторыкі Дональда Трампа. Ён называе гэта збіццём. Але ў палітыцы жорсткая рыторыка – гэта норма. Еўрапейскі звяз застаецца партнерам ЗША. Вашынгтон не ставіць пад сумнеў існаванне НАТО. Шэф Пентагону падчас візіту ў Варшаву абяцае, што Амерыка і далей будзе трымаць у Польшчы 8 000 сваіх жаўнераў. Але у менскіх прапагандыстаў настрой зусім іншы. Коллективного Запада больше нет. Европа оказалась ладно, выражусь мягко, на обочине. Соединенные Штаты кинули и всю Европу, старую Европу. На месца антыамерыканізму прыйшоў антыеўрапеізм. Раней Злучаныя Штаты былі лялькаводам Еўропы. Прапаганда сцвярджала, што ў Еўропе няма самастойных палітыкаў, што ўсё там вырашае Белы дом. Раней прапагандысты прадракалі канец Амерыкі, смерць даляра, грамадзянскую вайну ў ЗША. Цяпер гэтую ролю заняла Европа. В Европе нет единства. В Европе куча проблем. Нет сильных политиков, а есть экономические сложности из-за популистских мер. Пры гэтым самога Лукашэнку змена рыторыкі Белага дому моцна насцярожвае. Як вядома, беларуская прамысловасць сёння абслугоўвае шмат заказаў расейскага ваенна-прамысловага комплексу. Лукашенко хвалюецца, што калі Вашынгтон дамовіцца з Масквой наконт заканчэння вайны ва Ўкраіне, гэта можа прывесці да таго, што заходнія кампаніі вернуцца ў Расею. А гэта значыць, што яны могуць выцеснить белорусские. Меняется ситуация. Где-то, наверное, нам на пользу, а где-то вряд ли. Если туда договорятся Путин и Трамп вернутся все эти иностранные компании,
вначале американские, а потом и другие европейские, нам будет непросто. Конкурировать на нашем рынке будет непросто. Новую адміністрацію у Вашингтоне, як і США агулам, прапагандысты цяпер згадваюць некалькі разоў на тыдзень. Раней жа згадкі былі значна радзейшыя, і то ў кантэксце сусветных навінаў ці таго, што гэта США ваююць з Расіяй ва Ўкраіне. Але пра гэта ўжо забыліся. Европа загнала себя в угол. Судьба Украины, она будет решаться без Европы. Все эти визги, вздохи Литвы, Латвии, Эстонии, никто их слушать не будет. Еўропа ж у кантэксце магчымага заканчэння вайны, мірных перамоваў і глобальнага парадку дня прапагандыстамі падаецца як бок, ад якога ўжо нічога не залежыць. Маўляў, ёсць буйныя гульцы – Расія, ЗША, Кітай. Пры гэтым гаворыцца, што без Беларусі вырашыць пытанне бяспекі рэгіёну нельга. І наўпрост гучыць, што Беларусь могла б многому навучыць американского президента. Трамп может многое подсмотреть, я скажу скромно, немногое может посмотреть из белорусского опыта, как привести политику Соединенных Штатов к интересам национальным Соединенных Штатов. Паводле артыкулу у The New York Times, Вашингтон вядзе кулуарныя перамовы аб угодзе з рэжымам Лукашэнкі. Паводле яе умоваў беларускія ўлады павінны вызваліць значную частку палітвязняў і нават спыніць палітыку рэпрэсій, а ЗША адмяніць ці аслабіць санкцыі супраць калійнай галіны і банкаў Беларусі. Пра гэта прапагандысты дружна маўчаць. Тэкст выйшаў пасля візіту намесніка памочніка дзяржсакратара ЗША Крыстафера Сміта ў Менск і вызвалення некалькіх палітзняволеных, журналіста «Свабоды» Андрэя Кузнечыка, актывісткі Аліны Маўшук і грамадзяніна ЗША Мікалая Шугаева. Яго 5 месяцаў трымалі ў беларускіх СІЗА паводле палітычных артыкулаў. Здзелка, як мяркуюць у Вашынгтоне, дазволіць Лукашэнку дыстанцыявацца ад Расіі. Аднак афіцыйна ЗША пра гэта не паведамлялі.